Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Юзефа Крашэўскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Раскажыце, калі ласка, пра сям'ю Крашэўскіх і іх радавое гняздо. Сям'я Крашэўскіх – гэта знакамітая сям'я, шляхецкая сям'я, якая мела сваё маёнтак, родавае гняздо у Доўгім, на Пружаншчыне, дзе доўгі час жыў і продкі, і таксама у іх быў родавы маёнтак другі ў Раманаве, на Падляшшы. Вось два гэтыя родавыя маёнткі, якія звязаны, адзін звязаны з Польшчай, другі звязаны з Беларуссю. Гэты род, ён быў вельмі шчыльна звязаны з гісторыяй нашай краіны. Ён уваходзіў у шэраг шляхецкіх родаў, якія прымалі ўдзел у палітычным, культурным і грамадскім жыцці Вялікага княства Літоўскага. Прадстаўце нашага надзвычай таленавітага гістарычнага госця. Вельмі таленавіты, сапраўды пладавіты пісьменнік Юзеф Ігнацы Крашэўскі. Ён нарадзіўся ў ліпені 1812 году ў Варшаве. Там былі ягоныя бацькі. Я хочу сказаць, што такое ліпень 1812 году. Гэта час, калі была вайна Напалеона супраць расійскай імперіі. Напалеонаўскія войскі праходзілі тым шляхам, дзе жылі Крашэўскія, дзе быў іхны маёнтак. Таму сям'я выехала на той момант. І ягоная маці Соф'я з Масальскіх, яна вырашыла, што нараджаць трэба больш-менш спакойных умовах, і гэта правильно. Паехалі ў Варшаву, ён там нарадзіўся. Ён быў чалавекам усебакова адукаваным, адораным. Ён навучаўся ў Віленскім універсітэце. Ён прымаў удзел у паўстанні 1830-31 году, 3 гады сядзеў у турме за удзел у гэтым паўстанні, аднак віна канчаткова не была даказаная, і ён працаваў у Вільні рэдактарам часопіса «Атэнеум». Пазней ён рэдагаваў шэраг іншых газетаў і часопісаў. Пасля 1863 году, пасля таго, калі пачалося паўстанне, ён, баючыся, што ён зноў будзе арыштаваны, як былы паўстанец, ён выехаў на эміграцыю і ўжо да канца жыцця жыў на эміграцыі. У асноўным гэта была Аўстрыя, там вось польскія землі Аўстрыі. Патрапіў яшчэ ў турму Магдебургу, у Берліне. Яго абвінавацілі, што ён французскі шпіён. І памёр ён падчас лякавання ў Жэневе ў 1887 годзе. Вось калі коратка так. А дзе Юзеф Ігнацій вучыўся? Ён вучыўся ў Вільні, Віленскі універсітэт. Ён быў чалавекам глыбока адораным. Таксама ён скончыў Свіслацкую гімназію, там, дзе вучыўся і Кастусь Каліноўскі, напрыклад. Якую літаратурную спадчыну пакінуў пасля сябе Крашэўскі? Гіганцкую, грандыёзную літаратурную спадчыну, можам казаць пра 600 тамоў. Можам уявіць проста сабе гэты час, гэты перыяд, калі ён пісаў, і як ён пісаў, дзе ён пісаў 223 гістарычныя раманы. На сённяшні момант можна сказаць, што ён стварыў цэлую бібліятэку. І пры тым, што ён займаўся не толькі пісьменніцкай працай, ён быў таксама навуковец. Напрыклад, ён напісаў 4-тамовую гісторыю Вільні, проста гісторыю горада ад старажытных часоў да 1750 году. Ён напісаў шэраг аўтабіяграфічных твораў. Ён апісаў гісторыю сваіх бацькоў, напрыклад. Перапісваўся з іншымі пісьменнікамі, ён быў рэдактарам, ён вычытваў, рэдагаваў чужыя тэксты, чужыя артыкулы. Ён выдаваў часопісы, ён выдаваў газеты. На сённяшні момант гэта фантастыка, я не магу уявіць, як ён усё паспеў. Яшчэ цікавыя факты з ягонай біяграфіі. Фактычна шматдзетным такім бацькам быў, у яго было 4 дзяцей, 2 хлопчыкі і 2 дзяўчынкі. Ён быў пастаянна ў працы, ён быў пастаянна ў нейкіх такіх хлопатах, але ён меў выразна адведзены час для сям'і, сямейных адносінаў з жонкай і з дзецьмі. І гэты час фактычна яго не магло зрушыць нішто. Ось у яго здавалася б такой суцэльным такім проста моры працы. Гэты час у яго быў стабільна выдзелены. Ягоныя дзеці ўзгадвалі і яго
яго як добрага тату свайго, і для мяне гэта вельмі вялікі урок з ягонага жыцця. Таксама цікавыя факты, што ён напісаў усю гісторыю Вялікага княства літоўскага ў раманах. У яго была задача напісаць пра кожнага караля. Ён апісаў шэраг гісторыяў, звязаных з Беларусю, са Слуцкам, напрыклад, пра слуцкіх князёў. Ён напісаў актуальныя гісторыі. Мне асабліва падабаецца цыкл ягоны пра гісторыю паўстання 1863 году. Ён напісаў ужо праз 2 гады пасля самога паўстання. І здаецца, што ён вельмі моцна адчуваў гісторыю. Ён працаваў з дакументамі, ён быў чалавекам, які разумеў, што гісторыя гэта не фантастыка. Чаму вучыць прыклад жыцця і творчасці Юзефа Крашэўскага? Прыклад жыцця яго вучыць таму, што заўсёды патрэбна быць адкрытым на тое пакліканне, якое даў табе Бог. Ён не быў заможным чалавекам, ён нават апошнія гады цярпеў нейкія матэрыяльныя нястачы, аднак ён не спыняўся пісаць. Ён разумеў, што без гэтага ягонае жыццё проста пойдзе ў марнасць. І у той час, калі Рэчы Паспалітай, калі Вялікага княства літоўскага не было на карце Еўропы, ён падымаў у сэрцах, у думках, у галовах, ува ўяўленні людзей ён адраджаў вось гэту гісторыю. І я кажу, што ён зрабіў больш часам, чым многія палітычныя партыі разам узятыя. Для мяне здаецца, што гэты прыклад вось стваральнай арганічнай працы, ён вельмі павучальны. Юзеф Крашэўскі – беларускі і польскі пісьменнік, гісторык і фалькларыст, пачынальнік польскай рэалістычнай літаратуры, які лічыцца найвялікшым польскім пісьменнікам. У 19 стагоддзі больш, чым ён, не напісаў ніхто. Першыя ўзоры перакладу вершаў Крашэўскага «Дзе ты, баба», «Ці ты знаеш старонку» зрабіў беларускі пясняр Янка Купала. Пётр Бітэль, перакладчык аповесці Крашэўскага «Хата за вёскай», у сваёй прадмове да кнігі піша: «Беларускі край быў для яго родны, і ён пісаў пра яго з вялікай любоўю, пра што сведчыць не адна кніга, і ў першую чаргу кніга падарожжаў, успаміны Палесся, Валыні і Літвы. Крашэўскі пісаў надзвычай многа і на розныя тэмы, і ён амаль ніколі не вяртаўся да напісанага раней. Не хапала часу. Таму стыль ягоных твораў не заўсёды гладкі і адшліфаваны. На мой погляд, дакладна заўважыў адзін журналіст, у кожнага свой Крашэўскі. Розны перыяд біяграфіі, розныя ўражанні. Дырэктарка музея Крашэўскага ў вёсцы Раманаў Люблінскага ваяводства пані Ганна Чабадзінска-Пшыбыслаўская падкрэслівала: «Геній не можа належаць аднаму народу, аднаму этнасу. Як не згадзіцца? Калі я думаю пра ягоную літаратурную спадчыну, 600 тамоў, з аднаго боку здзіўляюся, а з другога не пакідаю ў баку сваю працу на карысць сям'е, царкве, гораду, краіне. Што застанецца пасля мяне? Натуральнае пытанне, якое паўстае пасля знаёмства з нашым героем».